Вітаю ўсіх, для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць сітуацыю ў Беларусі, выбачаюся, і за яе межамі у межах, так бы мовіць, нашага сумеснага праекта Еўрарадыё і Е-прамовы. Як некалі падзеі ва ўкраіне, так цяпер беларуская тэма, падзеі ў Беларусі сталі аднымі з галоўных у расійскіх СМІ. Асабліва ў тых, якія эксперты называюць прапагандысцкімі медыа. Але як падаецца, у гэтых медыа інфармацыя пра падзеі ў Беларусі, якія асноўныя тренды? Пра гэта мы зараз і пагаворым. Са мной на сувязі медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Добрый дзень, Паўлюк. Вітаю вас. Паўлюк, давайте пачнем, можа быць, сапраўды з такога агульнага абмеркавання. Вось я гучна заявіў пра тое, што беларуская тэма стала адной з галоўных у расійскіх СМІ, але калі паглядзець праўдзе ў вочы, наколькі ўсё ж такі расійскія медыа звяртаюць увагу на тое, што адбываецца ў Беларусі? Наколькі шырока, скажем так? Я бы сказаў, што рэальная вялікая цікавасць да таго, што адбываецца ў Беларусі, была 9, 10, 11, 12 жніўня. Потым гэта пачало крышачку зніжацца, і ўсплескі бываюць тады, калі тут адбываецца падзея, якая можа эмацыйна закрануць шмат каго. І, на жаль, гэта часта негатыўныя нейкія падзеі. Тренды, як падаецца інфармацыя, і вось ці сапраўды больш увагі да беларускіх падзей у, так бы мовіць, этих прапагандысцкіх СМІ, ці ўвогуле ўсе СМІ звяртаюць увагу і як падаюць? Так адназначна я адказаць не магу. Давайте паглядзім некалькі катэгорыяў СМІ. Ёсць СМІ, якія тэлебачанне, федэральныя тэлеканалы, у іх адзін падыход. У навінах часцей за ўсё там больш-менш узважаная інфармацыя, хаця, натуральна, што яны выказваюць лаяльнасць афіцыйнаму Мінску, бо Владимир Путин сказаў, што выбары прызнаюцца і Лукашенко з'яўляецца прэзідэнтам. Калі казаць пра рознага кшталту ток-шоу, то там ёсць пэўныя хвалі, бо быў момант, калі беларускія падзеі там падаваліся выключна крытычна. Былі моманты, калі, наадварот, крытыкаваўся выключна бок апанентаў Александра Лукашэнкі. Зараз сітуацыя памянялася, і ёсць і крытыка да яго, і гэта крытыка звязаная з тым, што раней, да 9 жніўня, па меркаванні маскоўскіх назіральнікаў, Лукашенко займаў антырасійскую пазіцыю, і вся выбарчая кампанія была антырасійская, а потым яму трэба была дапамога, і ён звярнуўся да, так бы мовіць, старэйшага брата. А калі казаць пра выкананне абавязкаў і тое, што ён паабяцаў, то вось вырашэнне палітычнага крызіса, які ёсць у Беларусі, не адбылося, і тое, што казалі пра дыалогавыя пляцоўкі, транзіты і так далей, яно все яшчэ застаецца на словах і не выклікае такога вялікага даверу. Гэта адзін бок. Пра гэта ёсць спрэчкі, і дзеля абмеркавання гэтага прыязджаюць у тым ліку людзі з Беларусі, хтосьці з праўладных асобаў, хтосьці з, так бы мовіць, часткі апазіцыі, якая можа выказацца на гэты конт, бо далёка не кожны зараз апазіцыянер гатовы ехаць у Расію. Вось. І калі адсунуць гэтыя медыа, то ёсць яшчэ медыа, такія як інфармацыйнае агенцтва, яны пераважна даюць факты, але тут таксама ёсць, што напісана ў бэкграўндзе да гэтага факта. Вось, напрыклад, па гісторыі з Трайкоўскім, ужо калі Associated Press і Еўрарадыё, напрыклад, апублікавалі відэа, дзе бачна, што у Трайкоўскага былі у руках нічога не было, і што ён відавочна быў застрэлены, а не ўзарваўся, у яго нешта ўзарвалася. У бэкграўндах інфармацыйных агенцтв все яшчэ было пра тое, што Міністэрства ўнутраных спраў кажа, што у яго была выбухоўка, якая ўзарвалася ў яго руках. Гэта таксама важны фактар. І апошняя катэгорыя, якую я хочу назваць, это незалежныя або напаўнезалежныя медыа, бо там шмат кіроўны рэжым расійскі зрабіў для таго, каб кантраляваць медыа ў Расіі. Вось тыя, якія маюць такую больш-менш ліберальную аўдыторыю, яны з розных бакоў глядзяць на сітуацыю ў Беларусі, і там даволі часта гучыць голас апанентаў Александра Лукашэнкі.
Вось вы прыгадалі про тое, што, скажем, едуць даносіць сваю думку у Маскву, Расію, як, можа быць, прадстаўнікі ўлады, так і прадстаўнікі не ўлады, назовем это так. Вот мне просто цікава, я ведаю, ну, як мінімум 3 прыклады такіх паездак. Гэта лідар ЛДПБ Гайдукевич, гэта лідар «Гавары праўду» Дмітрыеў і гэта, ну, фактычна лідар координацыйнай рады Багрыцоў. Вот яны з'ездзілі, яны па іх словах ехалі даносіць сваю пазіцыю. Вы заўважылі вот гэты факт данясення? Вот я неяк праглядаў, асабліва, ну, можа быць, не так пільна, як медыаэксперты гэта робяць, але не заўважыў там вот нешта такой уваги, что вот до нас приехал Дмитрий, вот до нас приехал Багрыцоў, мы тут вот широко абмяркоўваем такія тэмы. Ну, я бы сказал, что калі Валерий Цэпкала яшчэ да выбараў туды прыехаў, да яго была вялікая увага. Ён выступаў на тэлеканале «Дождь», ён даваў інтэрв'ю РБК, і гэта перадрукоўвалася іншымі медыямі. Потым была цікавасць да падзеяў у Беларусі ў прынцыпе, бо тое, што адбывалася на пачатку жніўня пасля выбараў, выглядала як вельмі эмацыйная драма, і тут любы беларус, які быў гатовы нешта каментаваць, карыстаўся увагай расійскіх медыяў. Далей ужо атрымліваецца гульня розных шоу, розных сінктэнкаў, бо сінктэнкі таксама паспрабавалі разабрацца, што адбываецца ў Беларусі. Але яны больш давяраюць сваім экспертам, чым хадакам з Беларусі, якія даносяць нейкую думку, бо хадакі выглядаюць ангажаванымі, яны або кажуць, што б не зрабіў Лукашенко, ён зрабіў все правільна, або кажуць, што бы не зрабіў Лукашенко, все кепска, і трэба все памяняць. І гэта з пункту гледжання вот расійскай аўдыторыі можа выглядаць, ну, не вельмі пераканаўчым. А вот свае эксперты, якія ў іх ёсць, якія выказваюць на беларускую тэму, у прынцыпе падзяліліся паміж тымі, хто кажа, што пачаўся закат Александра Лукашэнкі і бачаць прыкметы гэтага, або тымі, хто кажуць, што насамрэч Лукашенко утрымаецца. Ён, канешне, не ёсць шчыра адданым Расіі, але лепшага ў нас няма, і таму трэба падтрымаць яго. Ну, зразумела, што свой эксперт, ён можа быць бліжэй для сваіх медыа, гэта зразумела з аднаго боку, але вот з нашага пункту гледжання, ўсё ж таки я не адзін раз чуў такое меркаванне, што расійскія эксперты не асабліва-то разбіраюцца ў тым, што насамрэч адбываецца ў Беларусі. Вот слухаючы тое, што яны кажуць, это эксперты, можна адзначыць глыбіню, так бы мовіць, разбіральніцтва у нас, у нашых падзеях. Ну, я бы сказал, што ёсць тыя, што разбіраюцца. Ёсць сінктэнкі, якія разбіраюцца. Але па-сапраўднаму, з пункту гледжання расійскай дзяржавы, намі займаецца выключна «Газпром». Все астатнія, ну так, факультатыўна. І вось мы можам заўважыць такую прыкмету. Ёсць такі праект «Украина.ру», які належыць міжнароднаму інфармацыйнаму агентству «Россия сегодня». Там пераключыліся амаль поўнасцю з украінскай тэматыкі на беларускую тэматыку і выказваюцца, у тым ліку, розныя эксперты. І там можна пабачыць пэўную такую эвалюцыю поглядаў, калі Лукашенко моцна крытыкаваўся да 9 жніўня. Не ўсімі, канешне, але такіх было шмат, а давалі голас беларускім экспертам Шпакоўскаму, Дзерманту, якія расказвалі, што все не так, як вы думаеце, все зусім па-іншаму, то зараз ім хапае сваіх экспертаў, і гэтыя эксперты, ну, як прадстаўнікі інстытута СНД, напрыклад, там, ну, і іншых такого кшталту даследчых установаў, яны выказваюцца больш прагматычна. І гэтая прагматыка паказвае, што, глядзіце, у гэтай сітуацыі у Александра Лукашэнкі ён аслаблены, магчыма, это для нас і карысна, у яго няма іншага выйсця, як паглыбляць інтэграцыю у межах саюзнай дзяржавы, а раз так, то гэта супадае з нашымі інтарэсамі. Іншае пытанне, што ён захаваў уладу, але згубіў легітымнасць. А нам трэба, каб улада прызнавалася тая, которая будзе займацца інтэграцыяй. І вось размовы пра гэта
на рэсурсе, які фінансуецца дзяржавай і хоць не з'яўляецца голасам Крамля, але тым не менш прынамсі не супярэчыць голасу Крамля, гэта пэўнае сведчанне. Калі паслухаць прадстаўнікоў беларускай улады і Александра Лукашенко, не далі як сёння таксама выступаў, то асноўныя ворагі, асноўныя лялькаводы, асноўныя той, хто сюды завозіць усю гэтую рэвалюцыйныя настроі, знаходзіцца на захадзе. Захад гэта такое глобальнае зло. Расійскія СМІ, калі пішуць пра сітуацыю ў Беларусі, яны тэму з захада нейкім чынам закранаюць? Безумоўна. Прычым да 9 жніўня нават это выглядала даволі забаўна. Я сутыкаўся з такім наратывам, калі казалі, што разгон дэманстрацыі, прымяненне сілы, бо ў нас гэта было яшчэ і да выбараў, было зроблена Александром Лукашенко па замове заходніх цэнтраў. І зачыстка, напрыклад, барацьба з альтэрнатыўнымі кандыдатамі, якіх тады Лукашенко называў рукой Масквы, таксама аказалася, што это робіцца па замове замежных цэнтраў. Пры гэтым адначасова прысутнічаў наратыў, што, допустим, як яны думаюць, партыя празаходняя Владимира Макея быццам бы арганізавала выхад на поле Светланы Ціхановскай. Все гэта прысутнічала адначасова, і паўсюль быў такі лялькавод захад. І гэта захавалася зараз, але зараз оно ўжо не такое супярэчлівае. Бо тады лялькавод захад... Цікавы момант, выбачаюся, што перабіваю. Я першы раз такое чую, сутыкаюся, што, оказывается, гэта праект Макея Ціхановская. Калі займацца маніторынгам, то можна заўважыць даволі цікавыя рэчы, і тым больш пры маніторынгу ты бачыш падзеі, і нават там робяцца нейкія прагнозы, ты ведаеш, чым насамрэч сітуацыя закончылась. І таму падобныя рэчы, у прынцыпе, кідаюцца ў вочы. Але само па сабе важны момант. Наратыў пра тое, што Захад спіць і бачыць, як адарваць Беларусь ад Расіі і ўвесці на Захад, былі заўсёды. Гэта было... не супадала з беларускай прапагандай да 9 жніўня, а потым, калі мы аддалі Маскве байцоў ЧВК Вагнера, як сцвярджалі, што мы іх затрымалі, акрамя аднаго, які беларускі грамадзянін, ён у нас застаўся, мы не знайшлі байцоў, которые быццам бы хаваюцца ў лесе, і аказалася, што ўжо цяпер это быццам бы украінская ўсё інтрыга. Але такія змены цяпер ужо даюць магчымасць сімфанічна спяваць і беларускай, і расійскай прапагандзе пра руку захада, пра нейкія там змову, не ведаю, нейкіх там клубаў ці масонаў, якія з захада кіруюць усім на свеце. З марыянеткамі разабраліся, то есть Ціхановская, і ў прынцыпе ўсе хто пачынаў выбары і зараз удзельнічае у супрацьстаянні. Гэта спачатку былі ўсе стаўленікі марыянеткі Масквы, потым і цяпер ужо да дадзенага моманта это нітачкі перадалі. Да, марыянеткі захаду з Макеем цікавы нюанс, конечно. Але яшчэ адзін момант. Тут зараз мы таксама чуем тут у нас у Беларусі пра тое, што нацыянальная беларуская сімволіка, фашысцкія сімвалы, усё гэта а там нейкім чынам увага надаецца такой адметнасці, што ўсе пратэсты ідуць пад чырвона-белымі сцягамі. Так. І калі казаць федэральныя тэлеканалы, то там гэта праскаквае, хаця не заўсёды акцэнтуецца. На арці гэта акцэнтуецца, допустим, на весці, калі паглядзець, там расійскі першы канал, это не абавязкова будзе акцэнтавана, але можа быць акцэнтавана, што гэта сімволіка, якая нацыяналістычная або нават фашысцкая. А калі браць рэсурсы кшталту Украіны.ру, там на такія рэчы звяртаюць вялікую ўвагу, і у прынцыпе выказваюцца адмоўна. Ёсць кансенсус, што гэта не на карысць Расіі. Іншае пытанне, што
ёсць эксперты, якія выказваюцца, што гэта цалкам натуральны шлях, паколькі пратэсты ідуць супраць Александра Лукашэнкі, а нацыянальная сімволіка заўсёды была маркерам апазіцыйнасці, і вось так яно супала, іншай сімволікі проста не магло ўзнікнуць. Такія галасы таксама ёсць, але гэта ўжо такая, так мовіць, больш далікатная дыскусія. На шырокую аўдыторыю ўсё ж такі гэта ідзе як адмоўная сімволіка, і што гэта праява русафобіі. Але я мушу зазначыць, што это не заўсёды акцэнтуецца. Гэта можа акцэнтавацца ў запісных такіх прапагандыстаў, якія выступаюць на ток-шоу, у навінах это не заўсёды акцэнтуецца, і таму мне падаецца, што расійская прапаганда тоже таксама можа ў любы момант памяняць свой вектар і сказаць, што ну а нічого страшного, такая сімволіка і в России менялась. І мы калісьці памятаем, што сябравалі з чырвона-белай Беларусю. Все магчыма, я не ведаю, бо для прапаганды даволі лёгка мяняць парадак дня. Іншае пытанне, што застаецца ў людзей у памяці, бо гэта больш кансерватыўна і больш інерцыйна. Пра змену вектараў троху, калі да пачатку выбарчай кампаніі і потым на тым этапе, калі галоўныя лялькаводы былі ў Маскве, Лукашенко, наколькі вот я памятаю, у расійскіх СМІ быў такі, што нібыта вот ён тут беларусізацыю праводзіць, што Беларусь вядзе на захад, адраджэнне тут на нацыянальнага ўсяго і супраць Расіі. Зараз змянілася? Гэта крышачку прыцішылася, але засталася дастаткова такая фактычная рэч, што в Беларусі зачышчаны прарасійскія кадры, прашу прабачэння, зачышчаны прарасійскія кадры, і няма ў Расіі інструменту ў палітычнай сферы, палітычнай сілы, на якой бы яны маглі б абаперціся. Таму, калі пачалі ствараць партыю «Саюз», то гэта ўжо выглядала як нейкае такое вот змена сітуацыі. Але выказванне, што Александр Лукашенко не дае магчымасці Расіі мець інструменты ўплыву, каб потым узнікла, напрыклад, фракцыя ў парламенце, якая была бы прарасійская, пра гэта гаворыцца даволі часта. І гэта адзін з папрокаў, які тэарэтычна можа быць вырашаны пры змене канстытуцыі, змене падзеле ўладаў і гэтак далей. Бо мы ж увогуле пра гэта даведаліся дзякуючы Владзіміру Пуціну. Ён сказаў на перамовах у Сочы, што ухваляе прапанову Александра Лукашэнкі, пра якую мы яшчэ самі не чулі, бо аказалася, што Лукашенко быццам бы хоча памяняць канстытуцыю і правесці выбары. І яшчэ адзін момант. Вот гэтая ўся інфармацыя, яна разлічаная найперш на свайго унутранага спажыўца, ці ўсё ж такі больш на тых же самых беларусаў? Ну, для беларусаў ёсць, напрыклад, спутнік. Ён пасля да 9 жніўня займаў проста прарасійскую пазіцыю і даволі лаяльную да Александра Лукашэнкі, але пры гэтым крытыка там таксама магла прысутнічаць, там маглі быць іншадумцы. Потым прыкладна 12 жніўня все пераключылася. Ну, я дакладную дату не магу сказаць, але вот пасля гэтага там стала больш лаяльная за Белту агенцтва да Александра Лукашэнкі. А вось калі браць наступныя месяцы, то паступова яны вярнуліся да пазіцыі проста лаяльнага расійскага медыа ў Беларусі, які працуе для беларускай аўдыторыі. І гэта, мне падаецца, сведчыць пра змену у Крамлі, як яны ставяцца да сітуацыі ў Беларусі, бо напэўна яны стаміліся чакаць выканання абяцанняў пра нейкія урэгуляванне палітычнай сітуацыі ў Беларусі, палітычнага крызіса. Дарэчы, ці ёсць там развагі пра тое, што ну, нейкім чынам умяшальніцтва Расіі у гэтыя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі, яно можа адвярнуць беларусаў ад Расіі? Такое было, але такое было хутчэй гэтай вясной, гэтым летам. Зараз такія галасы
напэўна не гучаць, а калі і гучэлі, вот дарэчы, вот то што казаць пра мінулы час, то гэта хутчэй былі прарасійскія эксперты ў Беларусі, якія выказваліся такім чынам, бо яны бачылі, што вот ім падаецца, што інтэграцыя Беларусі і Расіі была бы карысная, але вось гэта фактар, які можа памяняць лаяльнасць беларусаў да Расіі, бо яна была даволі высокая і яна, напэўна, застаецца даволі высокай і сёння. Але калі Святлана Ціхановская кажа, што Пуцін падтрымаў не беларускі народ, а Александра Лукашэнку, то гэты фактар, напэўна, мусіць уплываць таксама на шырокае грамадства. І як ён уплывае, на жаль, я вот не бачыў свежых сацыялагічных даследаванняў, магчыма, што нешта памянялася, але не думаю, бо пазіцыя той самай Ціхановскай выглядае як вельмі дыпламатычныя ў выказваннях да Расіі, таму я не думаю, што гэта будзе такім сігналам, а давайте пераключымся геапалітычна. Наколькі у беларусаў зараз увага да таго, што транслююць ім расійскія СМІ? Калі раней мы казалі, што беларусы глядзяць расійскае тэлебачанне найперш, то зараз вот неяк тренды памяняліся? Ну, глядзіце, па-першае, у беларусаў ёсць складанасць глядзець чыста расійскае тэлебачанне, яны глядзяць тое, што трансліруецца ў Беларусі РТР, Беларусь, НТВ, Беларусь, ОНТ. Астатняе гэта менш даступна, для гэта трэба мець спадарожнік або адмыслова нейкія пакеты набываць у кабельных сетках. А вось карцінка і погляд з Масквы сапраўды больш даступныя, бо расійскія ток-шоу зробленыя за вялікія грошы, і яны такія эмацыйна закранаюць аўдыторыю. Навіны таксама з Расіі, расійскі погляд на то, што адбываецца ва ўсім свеце, таксама даволі пераканаўчы. І вясной, дарэчы, калі была першая хваля каранавіруснай інфекцыі, то менавіта з расійскіх медыа беларусы больш даведаваліся пра каранавірус, чым з беларускіх дзяржаўных медыа. І гэта таксама фактар, які нельга скінуць з увагі. Але разам з тым, калі не супадае карцінка, і калі расійскі журналіст паказвае, што ў нас пратэсты здуліся, іх няма, а чалавек на свае вочы бачыць, што адбываецца ў яго, хаця бы ён сам не ўдзельнічае ў пратэстах, але ён глядзіць з вакна, што адбываецца на вуліцы, карцінка не супадала. Таму я думаю, што гэтыя фактары таксама ўплываюць. Але, на жаль, свежых даследаванняў таксама я не бачыў. Ну, ось, я хацеў спытацца пра тое, наколькі вялікі зараз давер да таго, што транслюецца расійскімі СМІ. Ну, я так разумею, што это вот... Ну, вот, глядзіце, у нас было вельмі шмат драматычных падзеяў, якія мусілі паўплываць на давер да розных каналаў камунікацыі. І вот зараз, я думаю, што старыя дадзеныя не актуальныя. А вот які зараз давер, я все ж таки не ўпэўнены, што можна сказаць. Важная тэма ўсё ж таки вот уплыў. Ён ёсць, вот адчуваецца, што у расійскіх СМІ атрымліваецца нейкім чынам уплываць на беларусаў. Ну, безумоўна. І гэта старая тэма з тым, як Беларусь дацыруецца з Расіі. Глядзіце, мы атрымліваем як дзяржава крэдыты, гэтыя крэдыты пад пэўныя працэнты, і гэтыя працэнты не абавязкова маленькія. І гэта выдаецца як дапамога Беларусі. Разам з тым, гэта ёсць крэдыты. Гэта нармальныя адносіны паміж партнёрамі, якія даюць адзін аднаму крэдыты. І гэтая інтэрпрэтацыя можа па-рознаму выглядаць. Глядзіце, калі да 9 жніўня беларускі бок казаў, што мы не маем запазычанасці перад «Газпромам», то пасля 9 жніўня мы пагадзіліся, што маем запазычанасць перад «Газпромам» і заплацілі нават запазычанасць крэдытнымі грашыма. Мы ўжо не спрачаемся з той інтэрпрэтацыяй падзеяў, якую прапануе расійскі бок, і ў тым ліку праз расійскія медыа. Яна зараз проста карцінка супала з тым, што транслюе беларускае дзяржаўнае тэлебачанне. І гэта даволі складаная рэч, бо гэтыя наратывы і так непроста расшыфроўваць, бо мала хто цікавіцца, чым адрозніваецца утрыманне ад крэдытавання. У нашай сітуацыі, калі
з расійскага медыа мы даведваемся, што адбываецца нейкая падзея ў Беларусі, часам мы маем адразу і гатовую ацэнку, і яна можа быць больш праўдападобнай, чым на дзяржаўных тэлеканалах. Але разам з тым, сёння давер да тэлеканалаў, напэўна, моцна падарвалі падзеі ў Беларусі, калі даходзіла да сутычак і пабудовы барыкадаў, як это інтэрпрэтавалася і як это падавалася тэлеканаламі, неважна, беларускімі ці дзяржаўнымі расійскімі, ці НТВ як недзяржаўным фармальным тэлеканалам. Беларусы сталі больш актыўна абмяркоўваць інфармацыю ў дамавых чатах, абмяркоўваць інфармацыю, якую атрымліваюць нейкімі нефармальнымі шляхамі адзін ад аднаго, і гэтая карціна моцна адрозніваецца ад таго, што ідзе праз традыцыйныя медыа. Часам эта карціна скажаецца, бо чуткі абрастаюць дэталямі, якіх не было. Это звычайная рэч, але разам з тым увогуле сітуацыя традыцыйных медыа моцна пацярпела з-за таго, што беларусы масава пайшлі шукаць інфармацыю вось такімі у тэлеграм-каналах, у сацыяльных сетках адзін у аднаго. Тэма інтэграцыі. Яна зышла зараз з павесткі дня, ці ўсё адно застаецца, але можа быць у нейкім іншым трансфармаваным выглядзе? Гэтай вясной пасол Беларусі ў Расіі Владимир Семашко казаў, што ай-яй-яй, Расія прымушае нас аддаць 2/3 паўнамоцтваў у наднацыянальныя органы. Зараз гаворка ідзе пра перазапуск інтэграцыі, аднаўленне перамоваў па картах інтэграцыі і гэтак далей, гэтак далей. Зараз гэта падаецца і расійскімі медыямі, і беларускімі дзяржаўнымі медыямі як станоўчы працэс. І, у прынцыпе, аргументацыя часам выглядае даволі пераканаўчай, бо тут мы і гандлюем, тут у нас і нашы крэдыторы і гэтак далей, і адзіны бок, які можа нам падставіць на плячо. І ў сітуацыі, калі на афіцыйны Менск накладаюцца санкцыі, то для шмат каго выглядае пераканаўчым, што адзінай крыніцай падтрымкі можа быць Расія, ну і адпаведна, што ў нас можа быць супраць інтэграцыі. Таму мы можам пабачыць, як нават Александр Лукашенко спрабуе аднаўляць тэму мнагавектарнасці, тады, калі яго падначаленыя пачынаюць казаць, што, ну, можа быць, нам уже не трэба мнагавектарнасць, яна ўжо сябе вычарпала, то проста дзеля стратэгічна, можа быць, гледзячы ў заўтрашні дзень, Александр Лукашенко спрабуе все ж таки казаць пра тое, што нам трэба все ж таки мець мнагавектарнасць. Ідзе такая размова ізноўку пра тое, што можа быць вот у расійскіх СМІ, што вот там хоча знішчыць Беларусь гэты захад, і толькі вось у інтэграцыі, паглыбленай інтэграцыі ці ў далучэнні да Расіі вам тут будзе шчасце і паратунак. Ну, нават Александр Лукашенко калісьці казаў, што ёсць такая вот імперская Польшча, якая хоча адцяпаць частку Беларусі, а можа нават і ўсю, і толькі адзіны паратунак наша саюзная дзяржава з Расійскай Федэрацыяй. Гэтая думка перыядычна ўсплывае ў расійскіх медыа, але яна не ёсць мейнстрімнай. Хутчэй, калі казаць расійскія медыа, то польскі ўплыў на польскія лелькаводы быццам бы кіруюць пратэстамі разам з чэшскімі, а вось рэальная пагроза Беларусі яны бачаць выключна з НАТО, ну і яны не разглядаюць, напэўна, як пагрозу менавіта Беларусі, а Беларусі як частцы Расіі, бо зараз даволі часта гучыць, што гэта недаразуменне, што Беларусь атрымала незалежнасць, што вот насамрэч мы все равно адна дзяржава, і нам трэба думаць пра гэта, а потым разбярэмся і нарэшце калі-небудзь выправім у паперах правільна. Чым далей, тым усё цікавей і цікавей. Але гэта не мейнстрім, это ўсё ж такі асобныя людзі, хаця яны могуць займаць і высокія пасады. Я вот ад экспертаў, палітолагаў не адзін раз чытаў і чуў падчас размоў з імі такую думку, што, маўляў, нават у Маскве, Крэмлі, ну, крыху, ну,
тое, што адбываецца ў Беларусі, вось тое, што загады, якія аддае Лукашенко, як дзейнічаюць сілавікі, яно выклікае такое неразуменне і жаданне нейкім чынам дыстаянавацца, можа быць, ад Беларусі. Маўляў, што ну, чувак ужо перайшоў нейкія межы, і вот как-то вот не хочацца нам ужо казаць, што мы тут такія браты навекі падтрымліваем яго. Такая думка ёсць там увогуле? Ну, кожны бачыць тое, што ён хоча бачыць. Сапраўды, калі браць, напрыклад, прэс-сакратара Крамля, Дмітрий Пяскоў даволі часта дыстанцуецца ад таго, што адбываецца ў Беларусі, і нават выказваецца за тое, што а давайте не будзем вот так вот абыходзіцца з журналістамі, прынамсі. Бо, як разумею, ёсць пэўная карпаратыўная салідарнасць, і прынамсі пра журналістаў, тым больш пра расійскіх журналістаў запытваюцца ў яго даволі часта. Іншае пытанне, што і Пяскоў, і Владзімір Пуцін кажуць, што, ну, мяркуючы па ўсім, беларускія сілавікі не пераходзілі ніякай мяжы. А калі паслухаць міністра замежных спраў Расіі Сергея Лаўрова, то наадварот у нас вот вельмі радыкальныя пратэстоўцы, яны вот ну, фактычна адбываўся дэбош і адбывались масавыя беспарадкі. Гэта тое, што яны кажуць, ну, так мовіць, не міргаючы і не чырванеючы. Гэта прысутнічае таксама. Я мяркую, што само па сабе тут ёсць некалькі гульняў, некалькі пазіцыяў, і адна з іх, ну, сапраўды падпісвацца пад і прызнаваць сам факт таго, што у Беларусі ёсць, напрыклад, палітзняволеныя там ці праблемы з гвалтам паліцэйскім. Не хацелось бы, бо это абмяжоўвала бы тады пазіцыю у дыалогу з тым же самым захадам. З другого боку, крытыкаваць за гэта не хочацца, бо чым рэальна адрозніваецца паводзіны расійскай паліцыі, допустим, ці там паводзіны ў турмах у Расіі ад беларускай, і ці ёсць у Расіі палітзняволеныя. Ёсць пэўны інтэрнацыянал аўтарытарызма, які таксама не хоча крытыкаваць адзін аднаго. Але не заўсёды яны гатовыя гучна казаць, што ёсць такі факт, ці няма такого факта. І часцей просто, ну, мы не маем інфармацыі, вот давайте разбярэмся, а может быть вы забудзеце заўтра мне про это запытацца. Дзесьці, калі прыехалі сюды расійскія спецыялісты дапамагаць беларускай машыне прапагандысцкай апрацоўваць сітуацыю, і народ у сярэдзіне, там, у канцы жніўня мы абмяркоўвалі іх дзеянні, як яны працуюць, можа, нават смяяліся, што было такое адчуванне, што яны неяк шкодзяць сваімі дзеяннямі і Лукашэнку, і ўладзе. Сёння іх дзейнасць нейкім чынам заўважная? Ці яны ўжо з'ехалі ўціхара, мы і не ведаем? Ну, па-першае, я бы падзяліў спецыялістаў тэхнароў, которые, допустим, было чалавек 5-6, может быть 10, якія працавалі в белтэлерадыёкампаніі, і дарадцаў, бо дарадцы гэта хутчэй аналогія ёсць вайсковыя дарадцы, якія прыязджаюць у нейкую краіну, допустим, трэцяга свету, і армія вашай краіны быццам бы не ўдзельнічае, а вот дарадцы яны просто даюць парады. Хаця гэтых дарадцаў можа быць даволі шмат. Вот гэта сітуацыя поўнасцю памянялася. Вось калі паглядзець дату, калі усіх адмянілі замежных журналістаў акрэдытацыі і пачалі потым па чайнай лыжцы даваць пэўным, пераважна расійскім медыа часовую акрэдытацыю, вось супала па часе, што ў гэты момант дарадцаў у Мінску стала меней, і ці фактычна яны зніклі. І у прынцыпе я не ведаю, ці ёсць на сённяшні момант тэхнары, которые працуюць на белтэлерадыёкампанію. Мне падаецца, што дзірку заткнулі тады, калі было трэба, а зараз ужо неяк сваімі сіламі спраўляюцца. Ну і на заканчэнне коротко подводзім вынік. Расійская прапаганда і тэма асвятлення яе ў Беларусі. Гэта пагроза для Беларусі, для нас? Гэта з якога пункту гледжання глядзець? Калі глядзець з пункту гледжання беларусацэнтрычнасцю, то это пагроза. Калі глядзець з пункту гледжання абывацеля, які любіць Расію, то, магчыма, для яго это, наадварот, бальзам на душу. Увогуле, любая прапаганда мяняе карціну свету, спрашчае штосьці і прымушае людзей прымаць рашэнні, якія яны думаюць, што яны прымаюць самі.
у тым сэнсе любая прапаганда шкодная. Дзякуй вялікім, вяртаемся ізноўку да тэмы таго, што трэба нейкую мець медыйную адукаванасць кожнаму з нас. Ўсё ж такі, ну так, фільтраваць тое, што вы чытаеце, ці, па крайней меры, тое, што вы прачыталі, потым выбіраць і параўноўваць. Дзякуй вялікі, Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук, сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.